Прывітанне, дражэнькія. Многія гуляючыя па парку Саксонскаму цэнтру Варшавы звярталі ўвагу на гэтае белае збудаванне. І на думку прыходзіць, або гэта альтанка для таемных сустрэч караля, або які-небудзь маўзалей славутага героя. А на самой справе не. Гэта элегантная ратонда не проста ўпрыгожванне парку Саксонскага, а функцыянальная частка вадаправоду горада. Пабудаваная ў 1852 годзе архітэктарам Генрых Марконі па вобразу храма Весты ў італьянскім Цівалі, вежа была вадазборнікам першага варшаўскага вадаправода. Па сваёй форме гэта класічная ратонда монатэра на круглай платформе з калонамі карынфскага ордэну. Вежа стаіць на штучным халме, насыпаным у паўночна-заходняй часткі Саксонскага парку, дарэчы, старэйшага публічнага парку Варшавы. Ад вежы вада па гравітацыі падавалася да фантанаў і спажыўцоў. І па сваёй сутнасці гэтая вежа прыклад спалучэння вытанчанай архітэктуры з тэхнічнай задачай гарадской інфраструктуры 19 стагоддзя. Элементам гэтай сістэмы была і сажалка, пасярод якой стаіць скульптура хлопчыка з лебедзем, якая часта паўтаралася і ў іншых еўрапейскіх гарадах. Ведаеце такія? Ну а калі вам спадабаўся гэты ролик, не забывайце ставіць лайкі і падпісвацца. Таксама чакаю ад вас ахвяраванняў на каву. Дзякуй вам.